Апраўдванні, абвінавачванні і непублічныя размовы сам-насам. Лукашенко сустрэўся з пасланнікам Кітаю, запрасіў таго на асабістую размову, падчас якой паабяцаў нейкія сакрэтныя дадзеныя пра сапраўдныя прычыны закрыцця Польшчай мяжы з Беларусю. Прычым дыктатар нават не хаваў, што высокапастаўлены кітайскі чыноўнік прыехаў разбірацца менавіта з гэтым пытаннем. З падрабязнасцямі Антон Бяздольны. У каміннай залі Палацу Незалежнасці Лукашенко прыняў высокага, якаго назвала прапаганда кітайскага госця, чальца палітбюро кампартыі, сакратара Цэнтральнай камісіі ў справе правярання дысцыпліны Лі Сі. Перамовы Лукашенко пачаў з кампліментаў мудрасці Сі Цзіньпіна і завярэнняў вернасці КНР. Вы должны знать, что здесь, в центре Европы, у вас самые надежные и добрые друзья. Пасля Лукашенко перайшоў да галоўнай тэмы сустрэчы – закрытай беларуска-польскай мяжы. Гэты крок суседняй краіны ён назваў несяброўскім, палітычным і скіраваным супраць Кітаю. Падрабязнасцямі паабяцаў падзяліцца падчас размовы сам-насам з кітайскім функцыянерам. Рассказать вам кое-что и поделиться нашими данными на эту тему. Дело здесь не в Беларуси, а Польша играет роль какого-то коня-скакуна в пользу других государств. Далейшая перамова Лукашэнкі і Лі Сі прайшла ў закрытым рэжыме. Яе падрабязнасцяў прэс-служба не паведаміла. Лі Сі прыехаў у Менск з трохдзённым візітам пасля паездкі ў Грэцыю. Напярэдадні ён паспеў пагаварыць з кіраўніком лукашэнкаўскай адміністрацыі Дмітрыем Крутым і старшынёй палаты прадстаўнікоў Ігорем Сергеенкам. Сам Лі Сі, ён разглядаецца, ён у палітбюро трапіў у 22-м годзе, і тады ж ён трапіў у вось гэта пастаянны камітэт, гэта такое ядро кітайскай палітыкі, гэта некалькі чалавек, які, уласна кажучы, вырашаюць, якой будзе палітыка Кітаю. І Лі Сі лічыцца чалавекам Сі Цзіньпіна абсалютна на 100%. Візіт адбываецца пасля перамоваў міністраў замежных спраў Польшчы і Кітаю ў Варшаве на мінулым тыдні. Там таксама ўздымалася пытанне закрыцця мяжы. Паводле крыніцаў польскага выдання Newsweek Польска, кітайскі міністр Ван Ї паабяцаў польскаму калегу націснуць на Лукашэнку ў справе спынення гібридных атак. Кітайцы, па-першае, не збіраюцца моцна пераймацца праз тое, што гэтая мяжа перакрыта. А па-другое, яны, скажем так, угнойваюць глебу дзеля таго, каб падаць гэта ўсё як памылку Польшчы. Тым часам беларуска-польская мяжа застаецца закрытай ужо больш за 10 дзён. Чуткі пра яе хуткае адкрыццё не пацвердзіліся. Дзяржаўны памежны камітэт паведаміў, што з минулай пятніцы чарга на 3 адкрытых пераходах на мяжы з Літвой і Латвіяй вырасла на 30%. Пасажыры аўтобусаў, якія цяпер едуць у Польшчу праз Латвію, скардзяцца на доўгія чэргі. Таксама назіраецца чарга на уезд у Беларусь. Антон Бяздольны, Белсат. Схема абыходу санкцыяў для гаманцоў Лукашэнкі, якой амаль 20 гадоў. Беларускі расследавальніцкі цэнтр апублікаваў вынікі расследавання датычна кампаніяў малавядомага арабскага бізнэсоўца Махамеда Аль-Сувайді. Паводле журналістаў, менавіта праз яго і іншы вядомы гаманец сям'і Лукашэнкі Віктар Шаўцоў ствараў кампанію ў Саудаўскай Аравіі, Лацінскай Амерыцы і краінах Еўропы для абыходу абмежаванняў і легалізацыі капіталу. Расследавальнікі выйшлі на Сувайдзі праз аналіз дзейнасці ягонай літоўскай кампаніі «Пуйкі інвестыцыя». У перакладзе «выдатная інвестыцыя». Сувязь паміж Віктором Шаўцовым і гэтымі фірмамі, насамрэч, не адной фірмай, а некалькімі фірмамі, которые в суме валодаюць там больш за 150 нерухомасцямі, самымі рознымі нерухомасцямі ў Літве, перадусім у Вільні і у Клайпеде, такая, што гэта асобы, которые працавалі в банкі Шаўцова і потым в гэтай галаграфічнай фірме, за которую фактычна Шаўцов і атрымаў санкцыі в развязу ў Швейцарыі. Гэтыя людзі вельмі сцісла з ім працавалі, а цяпер, насамрэч, да нядаўняга часу, пару тыдняў таму яны выйшлі з гэтай кампаніі, бо даведаліся, што мы іх шукаем.
У Міністэрстве замежных справаў Беларусі паведамілі пра 2 параненых беларусаў у анексаваным Расіяй украінскім Крыме. Раней расійскія ўлады заявілі пра атаку украінскіх беспілотнікаў на крымскае ўзбярэжжа ў раёне санаторыя Фарос і аднайменнага паселішча. Паводле акупацыйных уладаў загінулі 3 чалавекі і 16 атрымалі раненні. Тэму працягне Алесь Залеўскі. Беларускія грамадзяне атрымалі скепкавыя раненні, калі былі на крымскім узбярэжжы ў санаторыі Фарос. География пострадавших жителей Южного берега Крыма, Севастополя, Республики Крым, других субъектов Российской Федерации, включая другие государства, в том числе и Республика Беларусь. Апроч будынкаў на тэрыторыі санаторыю, паводле інфармацыі акупацыйных уладаў, была пашкоджаная школа, але абышлося без пацярпелых. Пытанне, што рабілі на ўзбярэжжы беларусы. Санаторый Фарос прэзентуе сябе як 4-зоркавы гатэльны комплекс. Сотні ў эканом-класе каштуюць каля $90. Нягледзячы на акупацыю Расіі крымскага паўвострава яшчэ ў 2014 годзе, паводле статуту ААН і беларускага заканадаўства, Крым належыць Украіне, а паездка грамадзянаў Беларусі на паўвостраў трактуецца Кіевам як незаконнае пранікненне на акупаваную тэрыторыю. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі 3 гады таму уся Украіна стала адзіным полем бою, а навіны пра атакі інфраструктуры ў Крыме сталі штодзённаю руцінаю. Прадстаўнікі вайсковай адміністрацыі акупацыйнай, вайсковыя сілы і сродкі, асабовы склад. Гэта все з'яўляецца легітымнымі цэлямі для украінскай арміі, для ЗСУ. Таму удар можа нанесціць в любой час, в любое место. І такой мішэнню украінскіх БПЛА мог быць кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі Херсонскай вобласці Уладзімір Сальда. Мяркуюць вайсковыя эксперты ва ўкраіне. Маўляў, ён разам з іншымі расійскімі чыноўнікамі якраз адпачываў у Фаросе. Але афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль няма. Паводле ж інфармацыі ягонага прэс-сакратара, Сальда цяпер у Маскве. Затое ў Фарос, як і ў дзясяткі іншых санаторыяў паўвострава, можна набыць пуцёўку з Менску паводле цэнаў санаторыю. Што праўда, беларускія кампаніі не згадваюць у апісанні прапановы магчымых рызык і небяспекі. Уся надзея на медычную страхоўку. Алесь Залеўскі, Белсат. Былы міністр сельскай гаспадаркі і памочнік Александра Лукашэнкі прызнаўся в атрыманні хабару памерам $2 мільёны США. Гэткае прызнанне Ігар Брыло зрабіў на лаве падсудных у часе разгляду гэтак званай малочнай справы, паведамляе наша Ніва. Паводле крыніцаў выдання, Брыло адзіны з 18 абвінавачаных у малочнай справе, хто прызнаў сваю віну. Разам з ім на лаве падсудных бізнэсовец Янацкітаў, спонсар першай прэзідэнцкай кампаніі Александра Лукашэнкі. Чарговы тэндар на сайце дзяржаўных закупак і чарговы зашквар. Для новага будынку ЗАГСу ў Барысаве шукаюць герб коштам амаль 7 000 рублёў. Пастаўнікоў шукаюць тэрмінова. Новы барысаўскі ЗАГС ствараюць на месцы былога кінатэатру «Пабеда». Рэканструкцыя пачалася летась у траўні. Гэта не першы прыклад падобных выдаткаў з бюджэту. Гэтак у красавіку Жодзінскі політэхнічны каледж патраціў амаль 2000 рублёў на сімвалы дзяржаўнасці. 3 сцягі, залатыя дрэўкі, герб і партрэт Александра Лукашэнкі. Таксама сёлета медыі звярнулі ўвагу на усталяванне флагштокаў у Воршы і Віцебску. Кожны з ідэалагічных аб'ектаў каштаваў больш за 1,5 мільёна рублёў. Пакінуць аўтамабіль дома і паехаць на працу на грамадскім транспарце ці на ровары. Гэткім чынам усе ахвотнікі маглі далучыцца да глобальнай акцыі «Дзень без аўтамабіля», скіраванай на памяншэнне шкодных выкідаў у паветра. Атрымліваецца, я асабіста ўдзельнічаю ў гэтай акцыі кожны дзень. А як у вас спадарства? Якому віду транспарта аддаюць перавагу беларусы, разбіралася Аліна Скрабунова. Брамкі адкрытыя, гэта значыць, што ў метро можна праехаць бясплатна. Варшава, як і многія іншыя гарады, далучылася да сусветнай акцыі «Дзень без аўтамабіля». У Брусэлі пайшлі яшчэ далей і на адзін дзень увогуле зачынілі ўвесь горад для прыватнага аўтатранспарту. Таму ўсе жыхары Брусэлю былі на роварах або пешкі. Ён спрабуе адрамантаваць гэты ровар, што быў выпушчаны ў 1990 годзе.
Ён едзе і нават добра, але нам усё роўна ёсць над чым папрацаваць. Дзень без аўто праходзіць і ў Беларусі. Арганізатары заклікаюць перадусім кіроўцаў адмовіцца ад прыватнага транспарту на карысць грамадскага. Таму і права на бясплатны праезд гарадскія ўлады далі толькі кіроўцам пры прад'яўленні пасведчання кіроўцы і тэхпашпарта на аўтамабіль. Мы сегодня знаем, что 80% загрязнения воздуха в городе Минске – это транспорт. Поэтому именно эта акция призвана обратить внимание людей на необходимость хотя бы иногда отказываться от использования транспорта. Альтэрнатыва – ровары і самакаты. Паводле канцэпцыі развіцця роварнага руху, прыняты Менскім гарадскім саветам дэпутатаў, да 2030 года агульная працягласць веласцежак у Менску мусіць дасягнуць 380 километров. По состоянию на 1.09 было уже обустроено более 350 километров. В этом году было обустроено более 40 километров, но если быть точным, 42,8 километра. Але гэтага ўсё яшчэ недастаткова, каб беларусы выкарыстоўвалі ровар менавіта як транспартны сродак, а не толькі дзеля адпачынку. Сталкиваемся с препятствиями, например, с подземными пешеходными переходами. То есть велосипедисту некомфортно спускаться или въезжать там километр, чтобы передвигаться не слазя с велосипеда. Плюс сейчас вот появились эти изменения, что через каждый пешеходный переход, через каждый перекресток надо спешиваться. Это такой шаг назад. Пасля нядаўніх зменаў правілаў дарожнага руху на пешаходных пераходах у Менску узмацнілі кантроль раварыстаў. Многія засталіся незадаволенымі. У меня есть самокат и велосипед. Пожалуй, постоят в гараже. На машине буду ездить. Так надежнее. Не чувствуешь себя нарушителем на каждом переезде. Паводле інфармацыі ДАІ, у Менску на пачатак года было зарэгістравана амаль 900 тысяч аўтаў. І гэты лік увесь час расце. Аліна Скрабунова, Белсат.